Хрыстіян Андерсен. Принцеса на горошині. Жил-был принц, и захотелось ему ожениться с принцессой, однако только самой сапраўднай принцессой. Вось ён аб'ездзіў увесь свет, але такой, як яму хацелася, не знайшоў. Прынцэс хапала, ды вось толькі ці былі яны сапраўднымі. Гэта ён аніяк не мог зразумець. Так і вярнуўся дамой ні з чым і вельмі доўга гараваў. Так яму хацелася знайсці сапраўдную прынцэсу. Аднаго вечара разгулялась непагадзь. Маланкі так і шугалі, грамы грымелі, а дождж ліў як з вядра. Страх, што тварылася. Раптам у гарадскую браму пагрукалі. І стары кароль пайшоў адчыняць. Ля брамы стаяла прынцэса. Божачкі, да каго ж яна была падобна? Вада цякла з ейных валасоў сукенкі прама на наскі чаравікаў і выцякала з-пад абцасаў. Але яна запэўнівала ўсіх, што яна сапраўдная прынцэса. Ну, а гэта мы праверым, падумала старая каралева. Але не прамовіла ані слова і пайшла ў спальню. Там яна зняла з ложка ўсе падушкі і матрацы і паклала на дошкі гарошыну. Зверху гарошыны яна загадала заслаць 20 матрацаў, а яшчэ зверху 20 пярнатаў. У гэты ложак і паклалі прынцэсу на ноч. Раніцай ее спыталі, як яна спала. «Ах, вельмі дрэнна», — сказала прынцэса. «Я і вачэй не злажыла. Адзін бог ведае, якая ў мяне была пасцель. Я ляжала на чымсьці такім цвёрдым, што ў мяне цяпер усё цела ў сіняках. Гэта жахліва». Тут усе і зразумелі, што яна была сапраўднай прынцэсай. Яна адчула гарошыну праз 40 матрацаў і пярнатаў. Такой распешчанай магла быць толькі сапраўдная прынцэса, і прынц ажаніўся з ёй. Цяпер ён ведаў, што бярэ за жонку сапраўдную прынцэсу. А гарошыну адправілі ў кунсткамеру. Цяпер яна там і ляжыць, калі яе не скралі. Ведай, гэта праўдзівая гісторыя.